Серада, 21 жніўня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Праваабаронцам вядома ўжо пра 15 палітвязняў, якія выйшлі на волю учора па выніках гэтак званага памілавання ад Лукашэнкі. Па інфармацыі сузаснавальніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака вызвалілі 11 жанчынаў і 4 мужчын. Да раней вядомых і апублічных імёнаў дадаліся палітвязанкі Кацярына Леў, Наталя Петрович, Тамара Каравай і Святлана Палуэктрава. Сярод іх журналістка Ксенія Луцкіна, а таксама Ірына Санкоўская, Вольга Стаброўская, Алла Зуева і Вольга Новікова, якіх паказалі ў сюжэце дзяржаўнага тэлебачання. Таксама вызвалілі аднаго з найстарэйшых палітвязняў, лідара Аршанскага незалежнага прафесійнага звязу РЭФ Васіля Бераснева. Спадару Васілю 74 гады, яго засудзілі да 9 гадоў зняволення. Раней стала вядома, што Лукашенко памілаваў 30 палітвязняў. Як паведамляла ягоная прэс-служба, сярод іх 14 жанчын і 16 мужчынаў. Служба хуткай гуманітарнай дапамогі нагадвае, што гатовыя надаць медычнае, матэрыяльнае, эвакуацыйнае і псіхалагічнае спрыянне ўсім палізняволеным, якія па яго звернуцца. Сезон летніх адпачынкаў завяршаецца, аднак гэта ніяк не ўплывае на велічэзныя чэргі на мяжы Беларусі з Польшаю. Менавіта пункт пропуску Берасця-Тэрэсполь цяпер адзіны, дзе можна трапіць у еўразвяз легкавіком, маючы візу любой краіны шэнгенскай зоны. Сёння з раніцы выезду з Беларусі на гэтым пераходзе чакалі больш за 650 легкавых аўтамабіляў. Таксама з берасцейскага боку ў чарзе стаялі 65 аўтобусаў. Напярэдадні і ўвогуле быў пабіты новы рэкорд. Чарга складалася з 92 аўтобусаў. Пасля ўвядзення абмежаванняў Літвою на мінанне яе межаў аўтамабілямі з беларускай рэгістрацыяй там чарга прыкметна спала. Сёння з раніцы перад пунктам пропуску Каменны Лог чакалі ўсяго 40 аўтаў, а ў Беняконях і ўвогуле не было легкавікоў. Што датычыць фураў, то выезду з Беларусі ў еўразвяз чакаюць больш за 2500 цяжкавікоў. У Ереване закідалі яйкамі і гароднінай будынак амбасады Беларусі ў Арменіі. Гэтак актывісты партыі «Дзеля рэспублікі» адрэагавалі на нядаўнія заявы Лукашэнкі крамлёўскім прапагандыстам. Маўляў, Арменія і армяне нікому не патрэбныя, акрамя яго і Пуціна. Былы актор Купалаўскага тэатру Дмітрый Ясеневіч здолеў пакінуць тэрыторыю Беларусі. Пра эвакуацыю артыста паведаміў сузаснавальнік фонду «Байсол» Андрей Стрыжак. Слушай внимательно. Поедешь на границу, там тебя примут наши. Сознайся во всем, покайся и обязательно сдай флюорографию. Дмітрый Ясеневіч вядомы беларусам не толькі як актор тэатру, але і як выканаўца ролі лукашэнкаўскага чыноўніка Мікалая Сергеевіча ў гумарыстычным дуэце «Чын-чын». Мужчыну затрымалі сёлета ў траўні, калі той выязджаў з Беларусі на гастролі. Актор трапіў на содні, але інфармацыі пра ягоны пераслед не публікавалі з мэтаў бяспекі. Дмітрый Ясеневіч цягам 17 гадоў працаваў у Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы. У 2020-м разам з большасцю трупы ды іншымі працаўнікамі тэатру звольніўся на знак пратэсту супраць гвалту сілавікоў і узурпацыі Лукашэнкам улады. Жудасная аварыя ў Прыжанскім раёне. 3 асобы загінулі. Як паведамляюць у МУЗ, прыблізна 7 раніцы кіроўца фургону «Мерседес» з другаснай паласы не саступіў дарогі і сутыкнуўся з аўтобусам МАЗ, што рухаўся па галоўнай. Ад удару МАЗ, у салоне якога былі 12 пасажыраў, перакуліўся. 2 пасажыры аўтобуса, а таксама кіроўца «Мерседеса» загінулі. У момант здарэння бачнасць дарогі была ускладненая моцным туманам. Ва ўкраінскай сталіцы прынамсі 3 разы за раніцу гучала паветраная трывога. Таксама гэта адбывалася і ў большасці вобласцяў, за выключэннем некаторых заходніх. У паветраных сілах Украіны паведамілі аб збіцці 50-69 дронаў і 1 ракеты. Яшчэ 16 беспілотнікаў былі выведзеныя з ладу сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. Напярэдадні расійскія вайскоўцы ўдарылі па дзіцячай кавярні на Запарожшчыне. Паводле мясцовай паліцыі 5 падлеткаў былі параненыя. 15-гадовага хлопца даставілі ў абласны клінічны шпіталь у непрытомным стане. Медыкі праводзілі рэанімацыйныя захады, аднак уратаваць падлетка не ўдалося. Тым часам ЗСУ працягваюць наступ у Курскай вобласці. У расійскіх пабліках распаўсюджваецца інфармацыя пра шматлікія страты 810-й асобнай гвардзейскай брыгады марской пяхоты у выніку баёў за каўчук
у Коранеўскім раёне. Таксама паведамляецца, што ЗСУ каля Малой Локні Курскай вобласці акружылі 18-ю мотастралковую дывізію ўзброеных сілаў Расіі. Залогам поспехаў ЗСУ ў курскай наступальнай аперацыі сталася знішчэнне лагістычных шляхоў расейцаў. Раней украінскія ваяры знішчылі ўсе 3 масты праз раку Сейм, што злучаюць Глушкоўскі раён з астатнюю часткаю вобласці. Пантонныя пераправы, якія расійскія войскі спрабуюць паставіць на рацэ, таксама знішчае украінская армія. Эфектыўныя атакі ЗСУ на Куршыне і тое, як знікаюць пантоны расейцаў, прапаную паглядзець без каментара. Выбухі ў небе над Масквою. Мінулую ночу адбылася самая маштабная атака беспілотнікаў на расійскую сталіцу з пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Пра гэта заявіў маскоўскі мэр Сергей Собянин. Паводле яго, на падлёце да Масквы былі збітыя прынамсі 10 дронаў. Першыя некалькі беспілотнікаў нейтралізаваныя над падмаскоўным Падольскам. Паводле папярэдніх звестак, на месцы падзенняў абломкаў разбурэнняў і пацярпелых няма. Акрамя сталіцы дзяржавы-агрэсара, у ноч на сераду былі атакаваныя і іншыя рэгіёны Расіі. Паведамленні пра беспілотнікі паступалі з Курскай, Белгародскай, Варонежскай і Бранскай вобласцяў. Расійская Мінабароны рапартуе аб 45 збітых дронах. А ў Растоўскай вобласці, як сцвярджаюць украінскія СМІ, быў знішчаны зенітна-ракетны комплекс С-300. Відэа пажару пасля трапляння публікуюць у сеціве відавочцы. Верховная Рада Украіны ратыфікавала Рымскі статут. Цяпер краіна паўнапраўная ўдзельніца міжнароднага крымінальнага суда. Украіна атрымае шырэйшыя магчымасці ў расследаванні расійскіх ваенных злачынстваў, а таксама ў справе выкрадання дзяцей са сваіх акупаваных тэрыторыяў. Акрамя таго, міжнародная супольнасць прызнае Украіну ў межах 1991 года. Гэта азначае, што пад юрысдыкцыю МКС трапіць і акупаваны Крым. Цяпер украінская дзяржава здолее браць удзел у працы асамблеі дзяржаваў удзельніц Рымскага статуту, а таксама падаваць кандыдатуры для абрання суддзяў і пракурораў. Пагадненне наконт спынення агню ў сектары Газа мае быць заключанае найбліжэйшымі днямі. Пра гэта дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен заявіў пасля сустрэчы з эмірам Катару Аль-Тані. Раней радыкальная групоўка Хамас паведаміла, што не мае намеру прымаць новую прапанову наконт мірнага пагаднення і вызвалення закладнікаў. Найбліжэйшымі днямі мы зробім усё магчымае, каб прымусіць Хамас пагадзіцца на прапанову навесці масты і каб пераканацца, што абодва бакі прапрацуюць і ўзгодняць неабходныя дэталі рэалізацыі, якія дазволяць ісці наперад. З'езд дэмакратычнай партыі ЗША, што праходзіць гэтымі днямі ў Чыкага, фармальна зацвердзіў Камалу Гэрыс на ролю кандыдаткі на прэзідэнцтва. У якасці ейнага магчымага віцэ-прэзідэнта зацвердзілі Тыма Уолза. Рашэнне аб зацверджанні кандыдатураў насіла фармальны характар, бо фактычна было прынятае партыяй раней у хадзе галасавання онлайн. Цяпер жа дэлегаты хутчэй проста аддалі даніну шматгадовай традыцыі публічнага зацверджання кандыдатаў падчас з'езду. Згодна з ёю, Гэрыс цяпер таксама фармальна мусіць прыняць намінацыю ад партыі. Чакаецца, што гэта адбудзецца заўтра. Другі дзень з'езду дэмакратычнай партыі таксама быў адзначаны выступамі былога прэзідэнта Барака Абамы і ягонай жонкі Мішэль Абамы. The next president of the United States of America, Kamala Harris. Чырвоны найвышэйшы ўзровень небяспекі абвешчаны на сёння ў Беларусі. Белгідрамет паведаміў, што ў сераду чакаецца анамальная спёка, навальніцы і шквалістае ўзмацненне ветру. Паводле сіноптыкаў, у дзень у сераду на Гомельшчыне максімальная тэмпература паветра дасягне 35 градусаў. Таксама на большай частцы тэрыторыі і ў Менску чакаюцца навальніцы. Па Гарадзенскай вобласці моцныя залевы. Учора ў гэтым рэгіёне ў выніку дажджоў падтапіла дамы, размыла дарогі і пашкодзіла мост. Папярэдні раз чырвоны ўзровень небяспекі праз спякоту абвяшчалі ў Беларусі на 19 жніўня. І гэта апошняя інфармацыя ў нашым выданні. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Падрабязная інфармацыйная карціна дня з аналітыкамі і каментарамі, як заўсёды, у вечаром эфіры аб'ектыву і праграмы «Белсат Зум». Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.